Добрый дзень, паважаныя сябры. Вось-вось пачнуцца экзамены і не лішнім будзе ўспомніць правапіс «Я» ў першым складзе перад націскам. З пачатковай школы мы памятаем, што літара «Е» ў першым складзе перад націскам пераходзіць у літару «Я». Напрыклад, весела – вясёлы, белы – бялець. У іншых ненаціскных складах «Е» захоўваецца. Вынесці, цемнаваты, 19. Літара «Е» захоўваецца ў першым складзе перад націскам у запазычаных словах пасля літар «Г», «К», «Х». Гербарый, кефір, горад, Херсон. У многіх запазычаных словах літара «Е» пішацца ў першым складзе перад націскам пасля іншых зычных. Напрыклад, спектакль, берет, элемент, медаль, метро, герой, генерал. Каранёвае «Я» захоўваецца на пісьме ў незалежнасці ад націску. Цяжкі, цяжкаваты, свята, святкаваць, тысяча, прыпяць. Літара «Я» пішацца ў паслянаціскных складах у некаторых суфіксаў. Боязь, дробязь, веяць, сеяць. Я ўпэўнена, што гэты ролік быў для вас карысны. Да новых сустрэч!